У ноч з 29 па 30 кастрычніка па загаду Сталіна і Молатава у дзень святкавання ленінскага камсамола былі расстраляныя лепшыя прадстаўнікі нашай культуры. Маладыя, яркія, прыгожыя, унутрана свабодныя паэты, празаікі, крытыкі, журналісты. Тыя нямногія літаратары, што нейкім цудам ацалелі, да канца сваіх дзён жылі паралізаваныя моташным адчуваннем страха. Все мы паміраем і ўсе кладземся ў зямлю. Але ёсць невінная кроў. Ці часта мы разважаем над тым, што гэта такое? У першай кнізе Бібліі мы чытаем: калі Каін забіў Абеля, Бог кажа: «Каін, што ты нарабіў? Голас крыві брата твайго крычыць да мяне з зямлі». Невінная кроў і сёння крычыць да нас са змучанай курапацкай зямлі. Яна крычыць, бо дагэтуль злачынства не асэнсавана, бо дагэтуль за невінную кроў не прынесена пакаяння. Я часта чую пра тое, што нам няма пра што каяцца. І ад людзей веруючых, і самае дзіўнае нават ад неверуючых. Гэта вельмі незразумела. Мы ходзім па вуліцах, названых імёнамі катаў, гуляем па плошчах, дзе стаяць помнікі людаедам. Мы 26 гадоў цярпелі і маўчалі, калі ўздымалася злачынная сістэма. І гэтак жа спакойна мы кажам: нам няма за што прасіць прабачэння. Відаць, што 70 гадоў савецкай акупацыі зрабілі пэўную справу. Але ў гісторыі ёсць іншы прыклад. Пасля 70 год бабілонскага палону ізраільскі прарок Данііл вылічыў па кнігах, што час акупацыі сканчваецца. І ён пачаў каяцца перад Богам за грэхі свайго народа, як быццам бы за свае грэхі, хоць ён не меў ніякага дачынення да злачынстваў 70-гадовай даўніны. Я разважаў, чаму так адбываецца? Чаму Данііл прасіў прабачэння за злачынства народа, а мы кажам, нам няма за што прасіць прабачэння. І я зразумеў. Прарок Данііл да апошняй клетачкі свайго цела атаясаміў сябе са сваім народам. І таму ён перапрашаў за народ, як за свой уласны грэх. Я не ведаю, ці звярталіся да Бога у 37-м і ў 20-м годзе паэты з бетонных камераў. Але я перакананы, у гэту ноч, якая становіцца чарней з кожнай гадзінай, нам трэба звярнуцца да творцы гісторыі і сказаць: даруй і адрадзі. У гэтых цяжкіх умовах акупацыі, якія ціснуць нас мацней і мацней, я пераконваюся ўсё болей. Нам трэба з усяе моцы учапіцца за Ісуса Хрыста і родную мову. Толькі тады мы, як прарок Данііл, атаясамім сябе да апошняй клетачкі цела са сваім народам, толькі тады мы адродзімся. Памяць – наша галоўная спадчына, наша гарантыя, наша ўратаванне. Памяць – гэта тое, што ніхто ад нас не адбярэ. Памяць пра жывых людзей, сапраўдных, якія калісьці жылі, якія жывуць і цяпер у сваіх словах. Верш Ізі Харыка, расстралянага 29 кастрычніка 37 года. Пераклад з ідыш Аркадзя Куляшова. Адсюль крычу і сэрцам, і душою наступнага далёкім жыхарам. Хай сённяшняе нашае зямное жыццё-быццё не здасца цудам вам. Далёка там, у прышласці шчаслівай, шукаць для нас не ўздумайце акрас. Не аздабляйце лірыкай гуллівай, легендамі не карануйце нас. Не карануйце нашыя галовы карункамі, сатканымі з святла. Мы тут былі,
Мы тут жылі сурова, і праўда нас суровая вяла. Мы першыя цагліны закладалі, і кожны ў мур цаглінай лёг жывой. Мы ўсе да боля ў сэрцы смуткавалі, аб пары крыл мяцежных за спіной. Праз пыл руін мы крочылі калоннай, з'яднаныя ў адзіную сям'ю. І суджана яшчэ было адно нам пакінуць з песняй гэтую зямлю. Таму і шлю, без смутку, без тугі я, ад нас, ад акрываўленых, наказ. Адсюль крычу я ўзаўтра: дарагія, крылатыя, не карануйце нас. Моисей Кульбак, письменник, расстрелян у ночь з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Арод Юдальсон, поэт, расстрелян у ночь з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Хацкел Дунец, расстрелян у ночь з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Язэп Каранеўскі, публіцыст, расстраляны у ноч з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Сергей Бурзо, паэт, расстраляны у ноч з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Василь Сташевский, письменник, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Ізі Харрик, поэт, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Валер Мараков, поэт, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Зяпа Пивоваров, поэт, расстрелян у нож з 29 до 30 кастрычніка 37-го. Юлий Таубин, поэт, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Василий Коваль, письменник, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Юрка Лявоны, поэт, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Михай Чарот, письменник, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Янка Нёманскі, письменник, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Михай Зарэцкі, письменник, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Анатоль Вольны, поэт, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Патон Головач, письменник, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Олесь Дудар, поэт, расстрелян у нож з 29 на 30 кастрычніка 37-го. Я прачнуся і ўстану на досвітку рана. Зачарпну прамяністае шчодрасці неба. Як ніколі прасветленым, ясным я стану. Для жыцця мне так шмат гэтай яснасці трэба. Двадцатыя-трыццатыя гады 20-го стагоддзя. Ці не самы цікавы перыяд у гісторыі беларускага прыгожага пісьменства. Перыяд росквіту і заняпаду, рамантызму і трагізму. Узнёслы час.
страшны час. Маладыя творцы ішлі ў літаратуру, і кожнаму было што сказаць. Яны былі ахопленыя марамі пра шчаслівую будучыню ў новай савецкай Беларусі, але ім не хапіла той яснасці, пра якую пісаў і Зіхарык. Яснасці разумення ўсёй сутнасці камунізму. А страціўшы яснасць, яны страцілі жыццё. Большасць гэтых літаратараў сталі ахвярамі сталінскага тэрору. Вяртацца ў літаратуру яны сталі толькі праз дзесяцігоддзі, ужо пасмяротна. І сёння іх лёс кліча нас прачнуцца, паглядзець у неба і не губляць яснасці позірку. Я прачнуся і ўстану на досвітку рана, зачарпну прамяністае шчодрасці неба. Як ніколі прасветленым ясным я стану. Для жыцця мне так шмат гэтай яснасці трэба. Я напеўныя вершы на момант пакіну. Стане раптам на сэрцы і пуста, і лёгка. Мне не імецца, на месцы завуць далячыні. Цягнікі гарады, сінь прастораў далёкіх. Вечары на эстрадах, шматлюдныя сходы. Я читаю да зборы знямогі. Свята песні сваёй аддаю я народу. Свята працы, шуканняў надзей, перамогі. Гучна воплескі льюцца, мне ж гэтага мала. Гучна воплескі льюцца, мне ж сумна так стала. Урачыстасць, святло разлілося агнямі. Я ж ад сораму твар засланяю рукамі. Вечары на эстрадах, шматлюдныя сходы. Я читаю да зборы знямогі. Свята песні сваёй аддаю я народу. Свята працы, шуканняў надзей, перамогі. Вечары на эстрадах, шматлюдныя сходы. Я читаю да зборы знямогі. Свята песні сваёй аддаю я народу. Свята працы, шуканняў надзей, перамогі.
Два чалавекі, два шляхі, адзін лёс. Ізі Харык і Майсей Кульбак жылі ў адзін час, нават нарадзіліся ў адзін месяц, пісалі на адных і тых жа мовах, у асноўным на ідыш, часам па-беларуску, хадзілі па адных і тых жа вуліцах Менску, працавалі ў адных і тых жа установах і загінулі адначасова. Аднак гэта былі шмат у чым розныя людзі. Вершы Харыка аптымістычныя, праз іх так і ліецца жаданне аўтара жыць напоўніцу. Ён хутка стаў голасам той моладзі, якая зрабіла рывок па сацыяльнай лесвіцы. Я шчыра верыў усяму, што тады казалі. Што сапраўднае жыццё толькі ў рабочых, што будуюць сацыялізм. Мяне захапляў горад з яго мітуснёй, трамваямі і кіно. Для мяне пераезд у горад адкрываў новыя магчымасці. Трэба было ісці наперад і ісці хутка. Пакуль паэт яшчэ не быў абцяжараны адказнымі пасадамі, ён больш-менш вольны ў выбары тэмаў. Але ў 1930-м Харык становіцца членам бальшавіцкай партыі, адказным рэдактарам часопісу «Штэрн» і лічыць сябе абавязаным ісці ў нагу з часам, а то і бегчы наперадзе цягніка. Маладыя, гарачыя. Вас не кранаў лёс іншых, не хвалявала крыважэрнасць новай улады і тое, што ў СССР былі канцлагеры. Канцлагеры? Салаўкі. Вы, новая эліта, нават не маглі і падумаць, што самі трапіце пад рэпрэсіі, якія так старанна ігнаравалі. Харык не ведаў пра чорную будучыню, але быццам бы адчуваў, што яго пакаленне пад пагрозай. Мяне з жонкай арыштавалі ў верасні 1937-га. Нашыя маленькія сыны трапілі ў прытулак НКВД і зніклі без вестак. У шэрым змроку дзень растаў. У шэрым змроку гаснуць вочы. Маё юнацтва звон актаў. Маё юнацтва чэзне ўночы. Бы колас, што з зямлі паўстаў, каб у зямлі заснуць аднойчы. Прынявшы тысячы аблічаў, іду я без лічу дарог, і гэтым дух свой узвялічыў. Хачу абняць цябе, мой брат, я гэта ты і з гордым клічам сягну за кожны далягляд, што покуль недаступным лічым. Хачу абняць твой дужы стан, з раслін праменняў мінералаў, бо незнаёмы акіян ярчэй алмазаў і каралаў. Як непатрэбнае рыззё, сябе будзённасць я скідаю. Ты гэта я аддам усё, але намер свой апраўдаю. Сусвет надзей, прадвечных скарб, што затаіўся ў змрок глыбокі, і ў яркім сіхаценні фар прадвызначэння чую крокі. Твой бляск не згасне ў вяках, і разгарыцца я за тое, што можа і ўстаць
старых мехах. Вино искрится молодое, оркестр непознанных взор. Хвалюя сердце асалота и у необжитости простор. Суладзе поднясу мелодии. Сусвет надей, предвечных скарб, что затаился в змрок глубокий, и у ярких зихотенний фар предвизначення чую кроки. Сусвет надей, предвечных скарб, что затаился в змрок глубокий, и у ярких зихотенний фар предвизначення чую кроки. Вилузваться со скури я, для мети буду усосильный. Хоть трасса зорная моя и станет помником могильным. Сусвет надей, предвечных скарб, что затаился в змроках глубокий, и у ярким зихотенний фар предвизначення чую кроки. Сусвет надей, предвечных скарб, что затаился в змрок глубокий, и у ярких зихотенний фар предвизначення чую кроки. Навошта мне знаёміцца з тугой? Калі цвіценне скрозь у кожнай зёлцы, калі прырода дзеліцца са мной. Ідзе ў жыцці няспынная абнова, і дождж, і сонца ў зіхаткой вясёлцы, і плач і смех. Усё адначасова. Паэт-рамантык, паэт-філосаф Майсей Кульбак. Натхняўся творамі нямецкіх аўтараў Шиллера, Гофмана, Гайне. Ён быў не толькі паэтам і празаікам, але і перакладчыкам, педагогам, драматургам, тэатральным рэжысёрам і філосафам. Працы Кульбака пераклалі на многія еўрапейскія мовы. Узнёслыя рыфмы і біблійныя вобразы. Многія яго творы былі прасякнутыя месіянскімі матывамі. Народ яшчэ не гатовы да высокай паэзіі. Я адчуваю, што маё пакліканне ўзрошчваць новае пакаленне. Табе ад пачатку не было месца ў савецкай номенклатурнай паэзіі. А я ніколі не захапляўся савецкім ладам. І я пісаў пра гэта. Я быў ідэалістам. Хацеў, каб мая Беларусь была ідыліяй гарманічнага жыцця. Ты думаў, што гэтыя мары споўняцца ў савецкай Беларусі? Не бачыў відавочнага. А між тым цябе, паэт, у 1932 годзе чакаў несуцяшальны вердыкт у савецкай літаратурнай крытыцы. Вердыкт будаваўся на тым, што Кульбак захапляўся філасофіяй, чытаў Арыстотеля і Спінозу. Я наўмысна называў сябе пісьменнікам-серадняком. Думаў адцягнуць ад сябе ўвагу. Працаваў у Акадэміі навук на сціплай пасадзе стылю рэдактара у габрэйскім сектары. Ты думаў, што зможаш служыць д'яблу і застацца чалавекам? Не. Антычалавечая сістэма ніколі не стане на бок чалавека. Перад ёй немагчыма выслужыцца. Толькі Бог можа дараваць. Д'ябал знішчае.
Снеги, снеги. Святло ад зоркі, вострае, як крык. Месяц жоўклы. За 3-9 земель кладе дзіця на журавік. Моя жонка. Рыдае скрыпка сіняя і снежная віялянчэль, які ветер. Мяне мой сын прысніў за 3-9 земель і ў сне смяецца. Па мяне прыйшлі 11 верасня 1937 года. Зорачка, зорачка, добрый мой вестничак, ты приляти до старых наших вестничак, ты приляти до старых наших вестничак. Зорачка, зорачка, добрый мой вестничак. Там у мястэчку ёсць вузкая вуліца, убогая хата на вуліцы туліца, убогая хата на вуліцы туліца. Там у мястэчку ёсць вузкая вуліца, там ля акна моя жоночка бедная плача сутешья зорка усяведная, плача сутешья зорка усяведная. Там ля окна моя жоночка бедная. Ты ёй шапни, что наладятся справы, все будет добро, бо Господь ласкавый. Словца про янкеле, леечку, рывочку, хай мне напишут яшчэ хоть паўрывачку, хай мне напишут яшчэ хоть паўрывачку. Словца про янкеле, леечку, рывочку, лист поцалую, а ты мне яшчэ дары. Янкеле, хай не лянуецца ў хедары, янкеле, хай не лянуецца ў хедары. Лист поцалую, а ты мне яшчэ дары. Вывучыць кадыш, бо лёс мне забавы. Можа, хто ведае, Господ ласкавы. Можа, хто ведае, Господ ласкавы. Вывучыць кадыш, бо лёс не забавы. Ты ёй шапни, што наладзяцца справы. Ласкавый. Ты ёй шапни, что наладятся справы. Усё будет добро, бо Господь ласкавый.
Вось паслухайце, як вам? Полюбіў камсамолку бярозку, старшыня веснавеяў май. Юрка Лявонны, Леонид Миколаевич Юркевич, малады вясёлы паэт з Чавусаў. Яшчэ ў 17 гадоў уступіў у магілёўскую філію усебеларускага аб'яднання паэтаў і пісьменнікаў «Маладняк». Сёння ў наш віхурны час патрэбны агітка і прыспеўка, лёзунгавы верш і рыфмаваны подпіс пад малюнкам. Але я яшчэ напішу значнае. Талент нікуды не дзенецца, час ёсць. Час ёсць. За апошнія 3 гады напісаў 5 зборнікаў другасортных камсамольскіх вершаў, ды нарысы пяцігодкі. Пішаш пра чырвоную армію, пра з'езды калгаснікаў, пра клясавае змаганне ў заходняй Беларусі ды пра антырэлігійную барацьбу і думаю, што ўсё яшчэ наперадзе? Да гэтага пакліканы сапраўдны мастак. Ён яшчэ не ведаў, што часу ўжо няма. У вязніцу трапіў 30 кастрычніка 1936 году. Правёўшы год у турэмнай камеры, Лявонны стаў адным з нямногіх, хто не зламіўся, не падпісаў паклёп на іншых людзей, бо ён да канца верыў у справядлівы суд. Кожны з нас на зямлі толькі госць. Гэта вечная радасць і драма. Як па медных дратох тэлеграма прамільгне і мая маладосць. І не ўспомніць таго, што чыталі, што казалі пяшчотныя вер. Паглядаць будзе сённяшні верш мармуровай забытай скрыжаллю. Юрка Лявонны мог зрабіць шмат. Ён пакінуў багатую спадчыну, аднак тое сапраўднае так і не напісаў. Ягоны верш «Аборт» стаўся прарочым для яго самога. Вялікі паэт Юрка Лявонны так і не нарадзіўся. 29 кастрычніка 1937 году ён быў расстраляны. Было забойства эпілогам. Пасля яго не ідуць назад. І толькі сонца дзесь за логам кідала золата ў закат. Калі ішла, гарэлі блікі на скрыжаваннях шэрых пліт. І так хацелася паклікаць таго, хто болем у сэрца ўліп, таго, хто болем у сэрца ўліп. Звычайна ўсё і проста в абломках чэрвеньскага дня. І не было каго на ростань не прыгалубіць, не абняць, не прыгалубіць, не абняць. І сцены душнае бальніцы схавалі нерашучы крок, гарэлі ў сонцы камяніцы, і ад чакання стыла кроў, і ад чакання стыла кроў.
пахмурнел больничный сад, дрыжели узкие колени, и покаёвый далягляд, и покаёвый далягляд. Было забойство эпилогом, пасля яго не йдуць назад, и только солнце здесь залогом кидало золотом у закат, кидало золотом у закат. И сникла радостная мэта, молчаливый доктор, я есть он. И блеск холодного пинцета на миг заполонил життё. И зникла радостная мэта, молчаливый доктор, я есть он. И блеск холодного пинцета на миг заполонил життё. На миг заполонил життё. Уладзіслаў Галубок стаў паслядоўнікам традыцыйнага вандроўнага тэатру Ігната Буйніцкага. З самага юнацтва яго захапляла літаратура, але таксама вабілі музыка, мастацтва і асабліва тэатр, дзе ён і змог прымяніць усе гэтыя здольнасці разам. Рэпертуар яго тэатра складаўся пераважна з уласных п'ес, якія ён сам рэжысаваў, сам пісаў музычнае аздабленне і нават сам ствараў дэкарацыі. Дарэчы, менавіта Галубок стаўся першым, хто атрымаў званне народнага артыста Беларусі. Твоё пакліканне настаўляць беларусаў, каб яны перасталі быць дзецьмі. Падчас спектаклю яны заўжды прагнуць відовішча. Таму падзеі ў п'есах павінны быць цікавымі. Так, і зразумелымі. Няхай гэта будзе адвечная барацьба паміж сумленнем і падступнасцю, паміж брудам і чысцінёй, паміж святлом і цемрай. Але толькі так, каб глядач суперажываў разам з акторам. Трэба навучыць беларусаў урэшце думаць сваёй галавой. І ён рабіў гэта ўсімі даступнымі сродкамі. І сябры і ворагі прызнавалі, ў 1920-е ягоны вандроўны тэатр быў самым папулярным у Беларусі. На сцэне Галубок выступаў супраць тупой запалоханай пасіўнай большасці, якая нічога не робіць, каб змяніць сваё жыццё. Але ўжо на пачатку 30-х яго адхілілі ад мастацкага кіраўніцтва тэатру з-за нацыяналістычнага характару яго пастановак. Арыштавалі Галубка ў 1937-м традыцыйным спосабам на досвідку. Забралі не толькі ўсе рукапісы, але нават рэчы, якія належалі тэатру. Майму старэйшаму сыну Эдуарду не дазволілі абараніць дысертацыю па беларускай драматургіі. Дачку Багуславу прымусілі з'ехаць на вёску, перавыхоўвацца ў калгасе. Малодшых сыноў выключылі з камсамола як дзяцей ворага народа. Мая жонка у адчаі спрабавала скончыць жыццё самагубствам. Яе ледзь адратавалі.
Не про такую будучыню я марыў. Аднак ты ведаў, каб стала лепш, трэба працаваць і працаваць шмат. Працуйма, браця. Хай хутчэй нашльецца под цурком. Прыжджэм і мы святлейшых дней, як скончым строіць дом. Кипит работа, плыве пот, и крик, и гул, як гром. Туды-сюды снуе народ, будують новий дом. Лопати режуть глиб землі, звенить стальовий лом. На месці давньої старини будують новий дом. Настане день, надойде час. Мы крепку столь звядем, и лепшай пришластю до нас. Быть мусить новый дом. Что день угору стены идут, ушир и удовж кругом. Болить мозоль и рвется грудь, а все ж будують дом. Працуємо, браття, хоч хутчей, наш лється под цурком. Приждем і ми святлейших дней, як скончим строїть дом. Настане день, надойде час. Мы крепку столь звядем, и лепшай пришластю до нас. Быть мусить новый дом. Настане день, надойде час. Мы крепку столь звядем, и лепшай пришластю до нас. Быть мусить новый дом. Настане день, надойде час. Мы крепку столь звядем, и лепшай пришластю до нас. Быть мусить новый дом. За сваё кароткае жыццё Зяма Півавараў выдаў усяго адзін невялічкі зборнічак вершаў. Лірыка двух нараджэнняў. Ведаеце, таварышы, я ж 2 разы нарадзіўся. І тое, што я ўступіў у калгас,
з'яўляецца маім другім нараджэннем. Зяма Півавараў і сапраўды з нараджэння бачыў два шляхі. Пасля смерці бацькі ягоная маці, узяўшы жабрацкую торбу ды малых дзяцей, была вымушаная пешшу вярнуцца да свайго свёкра. Таму зяму выхоўваў дзед, які парупіўся, каб унук навучаўся ў габрэйскай традыцыі і запрасіў настаўнікам старога габрэя-талмудыста. Той прыходзіў дадому і даваў навуку. Такое выхаванне пасля адбілася на творчасці паэта, бо ён багата ўжываў рэлігійных вобразаў. Пасля пабожнай навукі цябе чакала школа і піянерская актыўнасць. А твая маці спрычынілася да калгаснага руху і стала старшынёй сельскагаспадарчай садова-агароднай арцелі. Мы паверылі ў новую будучыню. Эйфарыя і некі рамантызм новага часу засцілалі вочы. Нам здавалася, што мы знайшлі тое, што шукалі так доўга. Мы думалі, што пры саветах наша Беларусь нарэшце адродзіцца, зазяе, закрасуе, нібы новы Іерусалім. Алейхем шолем! У вас там смерць і холад? У нас вясновыя гараць агні. Стаіць, як велікан, як нейкі волат, о, Беларусь моя, Іерусалім! Алейхем шолем! У вас там смерць і холад. Гэта з верша «Ліст у Амерыку». Ён услаўляе савецкі лад і ганіць захад. Папракаў тых, хто імкнуўся з'ехаць з Савецкага Саюзу. А вось намеры габрэяў з'язджаць у Бірабіджан, цэнтр будучай габрэйскай аўтаномнай савецкай сацыялістычнай рэспублікі, Зяма Півавараў сустракаў прыхільна. Бірабіджан на далёкім усходзе. Бірабіджан – гэта сінь васількоў. У Бірабіджане шчасце знойдзеш у гаворцы сталёвых сярпоў. Там зязюля ізноў закукуе, закалышацца сіняя гаць. У нас на Беларусі будуюць, і вам яшчэ шмат будаваць. Пазней Півавараў скончыў інстытут і ўладкаваўся на працу ў рэдакцыю газеты «Чырвоная змена». Ты, канешне, адчуваў напружаную атмасферу 30-х гадоў, бо пасля выхаду сваёй кнігі апублікаваў цягам 2 гадоў усяго 5 вершаў. Я не хацеў прыцягваць да сябе, як да паэта, залішняй увагі. Узяўся за пераклады. Многіх тваіх паплечнікаў за такое абвінавацілі в сабатажы творческай работы. Да таго ж узяўся за пераклад надзвычай буржуазнага твора «Робінзон Круза». Чаму ж раней асуджаў набыткі заходняй культуры? Чаму адкінуў біблійны шлях і выбраў другі, варожы яму, які вядзе ў небыццё? Тады тайма суровы геній пачаў прыходзіць да мяне. І з кожнай стрэчай нашай новай яго усмешка ў цішы, калючыя глыбока словы былі атрутай для душы, невычарпальнаю хлуснёю. Заўсёды Бога спакушаў. Назваў цудоўнае маною. Заўжды натхненнем гарджаў. Беларускі пераклад Робінзона Круза пабачыў свет у 1937 годзе, ужо пасля арышту Піваварава. Прозвішча перакладніка не было пазначана. 12 лістапада 1936 году Зяма Півавараў быў арыштаваны органамі НКВД. Ягоная жонка тады была на 4-м месяцы цяжарнасці. І сын нарадзіўся, калі бацька быў у зняволенні. А ў ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года паэта расстралялі. Поговорю с тобой, ты знаешь, як у сердце плеща муть. Хай буде у серці знов покой.
тобой, мой фрайнд, поговорю с тобой. Алейхем шолем, у нас цяпер вясна, у кожнага так щокі кармазынять. Прийшла яна, прийшла каго гукаць, прийшла, каб кветкі кінуць. Алейхем шолем, у нас цяпер вясна. Алейхем шолем, у нас цяпер вясна. Ай, хто паспробуе адняць з душы імкненні, таму не будзе ў дзікай роспачы спагады. Лепш сам пастаўлю час я на калені. Люблю свой край, навошта мне Канада? Хай хто паспробуе адняць з душы імкненні, хай хто папробуе адняць з душы імкненні. Алейхем шолем, у вас там смерть і холод, у нас вясновыя гараць агні. Стаіць як великан, як нейкі волат. О, Беларусь моя, Иерусалим. Алейхем шолем, у вас там смерть и холод. Алейхем шолем, у вас там смерть и холод. Бывай, бывай, у нас цяпер вясна, у кожнага так щокі кармазыняць. Прийшла яна, каб кветкі рассыпаць, надол душы дажджом і ливнем. Бывай, бывай, цяпер у нас вясна. Бывай, бывай, цяпер у нас вясна. Чаму ж вы, песняры, што будзілі людзей, чуць не хочаце песні чарота? Нашы песні наш кліч, бо адных мы грудзей. Край адзін наш, то наша балота. Дык шумі, як шумеў велікан Ясакар, шапаці спелы колас у полі. А я песню сваю буду пець, я бунтар, буду клікаць народ свой да волі. Бунтар. Малады, гарачы, нястрыманы, як маланка. Ці памятаеш, якім ты быў? Хацеў свяціць, запальваць беларушчынай, прагнуў ведаў. Ці не па гэтаму ты падаўся ў маладэчынскую настаўніцкую семінарыю? А дзе твой агонь зараз? Ты забіў у сабе паэта. Але я зрабіў усё, што мог. Добры паэт, жывы паэт, ці не так? Я хацеў дасягнуць большага.
зрабіць больш для бацькаўшчыны. Што можа нікому невядомы паэт? Але стаўшы рэдактарам савецкай Беларусі, я мог значна больш. У 30-е гады ніводнага радка, хаця на пачатку 20-х самы вядомы паэт. Ды ці не самы жаданы госць на паэтычных вечарынах, студэнцкіх зборах ды літаратурных дыспутах. Толькі не спяваецца птушцы ў залатой клетцы. Я сапраўды верыў, што ў камунізме наша светлая будучыня. Наша вольная Беларусь. Гэта было немагчыма ў расійскай імперыі. Я шмат зрабіў для таго, каб у маім краі з'явілася свая культура. Паэзія, літаратура, тэатр, кінематограф. І сапраўды, казалі, прыйшоў чарот, за ім 500. Міхась Чарот у 20-е гады быў на чале літаратурнага аб'яднання «Маладняк», ці не самым пладавітым беларускім літаратарам. Выходзяць кніжкі паэзіі, паэмы, апавяданні, першы беларускі мюзікл. Пазней сваімі намаганнямі і дзякуючы займаным пасадам ён паспрыяў узрастанню не аднаму дзесятку выбітных беларускіх паэтаў. Яго арыштавалі па сфабрыкаванай справе нацыянал-фашысцкай арганізацыі як аднаго з кіраўнікоў. 29 кастрычніка 1937 году разам з іншымі 102 дзеячамі беларускай культуры і навукі ён быў расстраляны ў курапатах. Паэт-бунтар Міхась Чарот надрапаў на сцяне турэмнай камеры такія радкі. Я не чакаў і не гадаў, бо жыў з адкрытаю душою, што стрэне лютая бяда, падружыць з допытам, з турмою. Продажных здрайцаў ліхвяры мяне заціснулі за краты. Я прысягаю вам, сябры, мае палі, мае бары. Кажу вам, я не вінаваты. Чарот, я мяцежны бунтар, я балота буджу гучным шумам. У вадзе я жыву і абмыт дажджом хмар, але змоўкнуць не дам сваім струнам. Уздыму дух людзей, прабуджу іх ад сну, славу будучнасць я ім прарочу. Я мяцежны бунтар, клічу жыцця вясну, клічу к працы свабоднай і творчай. Чаму ж вы, песняры, што будзілі людзей, чуць не хочаце песні Чарота? Наша балота, як не чуюць мяне, я мацней забуду, там гучнейшы акорд песні новай. А каб змыць зямлі бруд, скалыхну я ваду, што дажджом налілася свінцовым. Дык шумеў, шумеў, великан Ясакар, шапаціў спелы голас у полі. А я песню сваю буду пець, я бунтар, буду клікаць народ свой да волі. Чаму ж вы, песняры, што будзілі людзей,
наша балота. Чаму ж ви, песняры, што будзілі людзей, чуць не хочаце песні чарода. Нашы песні як кліч адных мы грудзей. Край адзін наш, то наша балота. Толькі дужыя, здаровыя ходзяць без кія, а слабому трэба дапамога. Мо таму ты так упарта шукаў падпоркі. Я ніколі не быў атэістам. Але і ніколі не ўдзяляў справам веры належнай увагі. Я быў захоплены жыццём, яго шумам, ахмялеў ад яго. Владимир Жылка хварэў на сухоты. Кажуць, што хворы чалавек бліжэй да Бога. І яго вершы да ўсемагутнага – гэта прызнанне пілігрыма, што выправіўся ў далёкае падарожжа да святога месца, але не ведае, ці хопіць сілы дайсці. Хрыста, светлага Ісуса, я заўсёды любіў. Я не ведаю нічога болей хорошага, вялікага, як памерлы і ўваскрослы Христос. Такія думкі ў камуністычнай Беларусі не карысталіся вялікай пашанай. Там панавала іншая вера. Жылка гэта ўсведамляў. Аднак, калі інтэрнацыянал загучаў па-беларуску, многія эмігранты пачалі паглядаць у бок БССР. Жылка пераехаў у Менск, сябры ўгаворвалі яго вяртацца ў Прагу, і толькі камуністы, якія шчыльным колам атачылі паэта, наперабой распісвалі хараство савецкага ладу і заклікалі застацца. Ён застаўся. Яму гэтага вельмі хацелася. Мінуў час. Паэт, творчым крэда якога было апяванне прыгажосці, вымушаны быў пісаць газетныя артыкулы пра Някрасава, Горкага, складаць святочна-партыйныя лідстаронкі ў «Звязде», а лірычныя вершы пісаліся ўсё радзей і радзей. У рэцэнзіі, апублікаванай у полымі за 1928 год, добра прайшліся пралетарскімі ботамі па маёй вытанчанай паэзіі. Папракнуўшы за архаічную мараль і паганую мову, крытык зрабіў безапеляцыйную выснову. Жылка чужынам па форме і ідэйным змесце. Першы раз Владимира Жылку арыштавалі 18 ліпеня 1930 году. Пасля допытаў з-за крытычнага стану здароўя яго адпусцілі пад падпіску. Другі 10 сакавіка 1931 года ўжо абвесцілі судовы вырак. 5 гадоў высылкі ў горад Уржум Кіраўскай вобласці. Там паэт Владимир Жылка праз 2 гады памёр. Але нам будуць усё ж мілейшы часы, калі з нізін балот з надзеяй у шчаснасць дзён святлейшых устане ўзбуджаны народ. Не відна яшчэ ў завірусе, куды ляжыць ягоны шлях, але дух творчы Беларусі жыве і змагае долі жах. Бывай, маё каханне, моя любая Беларусь. Я застаюся верным табе. Бывай навек.
шлях наш цярновы. Не адмоў нам паслаць і пророка з цвёрдай верай і словам агнёвым. Цішу досвідкаў цьмяных, абуджаю жальбою вялікай, расчашыты сівізну туману, разіяй жыватворным аблікам. І туга моя з ветрам на полі, моя смага гаючай крыніцы, няхай будзе і праўда, і воля, твоя воля народнай зямліцы. Да цябе уздыхаюць са мною капытом здратаваныя нівы, на блогах бадыльнік з лазою і чарот панад ставам шумлівы. Узгляніся, злітуйся над ніцым, маё гора усёды, мае слёзы ў дажджах навальніцы, мае енкі у стогне народу. І туга моя з ветрам на полі, моя смага гаючай крыніцы, няхай будзе і праўда, і воля, твоя воля народнай зямліцы. Ціхай, ціхай згараю малітвай за блакітную к небу дарогу, за ўзрунелыя зелена рытвы, всемагутны вось сэрца паэта. І туга моя з ветрам на полі, моя смага гаючай крыніцы, няхай будзе і праўда, і воля, твоя воля народнай зямліцы. І туга моя з ветрам на полі, моя смага гаючай крыніцы, няхай будзе і праўда, і воля, твоя воля народнай зямліцы. Гісторыя – гэта фундамент, на якім будуецца жыццё народу. І нам, каб адбудаваць сваё жыццё, трэба пачаць з фундаменту. Гісторыя. Праз выданне кароткай гісторыі Беларусі з 40 рысункамі Вацлава Ластоўскага беларуская літаратура набыла так патрэбныя ёй арыентыры. Хтосьці кажа, што беларусы бедныя, не маюць сваёй гісторыі. Скажыце, калі ласка, хто
Хто мае багацейшую гісторыю за нас, беларусаў? І Ластоўскі рупліва працаваў, стаўшы фактычным кіраўніком беларускай кнігарні. Ён першым выказвае ідэю незалежнасці Беларусі. Праз год пасля ўтварэння БНР становіцца яе прэм'ер-міністрам. Нават на выгнанні Ластоўскі не спыняў сваю дзейнасць на карысць нацыянальнага адраджэння і звярнуўся да паэзіі. Наперад! Змагарна наперад! Даволіце рэбячы троп! Штодзённа ўскіпаем мы гневам і помсту шлюбуем па гроб. Пасля сыходу з пасады прэм'ер-міністра Ластоўскі асеў у Коўні, ды працягнуў навуковую працу. Выдаў часопіс «Крывіч». У гэты час на радзіме ідзе беларусізацыя. Прынамсі, так здавалася многім беларусам з-за мяжы. Ластоўскі вяртаецца ў Менск. І там яму прапануюць пасаду дырэктара Беларускага дзяржаўнага музею і загадчыка кафедры этнаграфіі ў Інстытуце беларускай культуры. Ты казаў, што ў будучым магчымае паспяховае развіццё беларускай культуры пад саветамі. Я і сапраўды так думаў, выязджаючы з Коўні. Я тады яшчэ не ведаў, што пакідаю сваю друкарскую прагу назаўсёды. Я рыхтаваўся да доўгай плённай працы. Думаў, у наступную восень зладзім выставу. Меў столькі ідэяў. Ідэяў коштам у жыццё. У наступную восень цябе чакала звальнення з дырэктарскай пасады. І не толькі. Вацлаў Ластоўскі быў расстраляны ў Саратаве, дзе 5 гадоў жыў у высылцы. Усё адведзенае яму жыццё. Ён працаваў дзеля адраджэння Беларусі. Пішы пра болесці жыцця. Пішы пра глумы здзек, ярэмнае мадзенне. Пра трутны хлеб, пра слоў каменні. Як брат няволіць брата. Як раб багоміць ката, пра стогн душы. Пішы. Піши про болісті життя, про глум і здек, яремное маденне, про трудный хлеб, про слов каменні, минувшины свой твор верши. Слязьми души пиши, слязьми души пиши. Сябе распни на крыжу мук, очисти сердца у огни терпения. Всіх стодав кром милости к народу покрыши, минувшины свой двор верши. Слязьми души пиши, слязьми души пиши. Як брат не волить брата, як раб погомить ката, журбой сиротною, смахой городною, простор души пиши, простор души пиши.
самотаю доваю пакрыю дай братняю тульбой бясхатняю сарвечнаю